Пра месца нараджэння Карла Касцюшкі-Валюжыніча біёграфы спрачаюцца і дагэтуль. Хтосьці называе Магілёў, а хтосьці радавы маёнтак на цяперашняй мяжы з Латвіяй. Але дакладна вядома, што хрысцілі яго ў маі 1847 года ў свята-троіцкім касцёле Друі. Сёння гэта аграгарадок, а некалі сапраўдны горад, цэнтр графства Сапегаў. У 12 гадоў Карл едзе ў Санкт-Петербург. Паступае на падрыхтоўчае аддзяленне корпуса горных інжынераў. Гэта прэстыжная вайсковая навучальная установа. Здаецца, што яшчэ трэба юнаку атрымаць прафесію і пагоны афіцэра. Вучыўся Карл амаль 6 гадоў, але ў спісе выпускнікоў яго прозвішча так і не з'явілася. Можа, зразумеў, што вайсковая служба яму не па душы, а можа, камусьці яго прозвішча не спадабалася. Маўляў, хопіць нам ужо аднаго Касцюшкі. Юнак вярнуўся дамоў і стаў дапамагаць бацьку весці гаспадарку. Можа, тады ён і прасякнуўся любоўю да старажытнасцяў. У Друі ды в аколіцах іх не пералічыць. Замчышча, язычніцкія курганы, таямнічы Барысаў камень. Але за хваробы лёгкіх лекары параілі Карлу паўднёвае паветра. І новым пунктам яго геаграфіі стаў Севастополь. Горад адносна малады, але побач з ім рэшткі сапраўднага антычнага поліса. Херсанес стварылі старажытныя грэкі ў 5 стагоддзі да нашай эры. Ён існаваў без малага 2000 гадоў, аднак потым наступіў заняпад. Мёртвы горад у каранціннай бухце мала каго цікавіў. Раскопкі там праводзіліся хіба зрэдку. У Севастополі Карл уладкаваўся бухгалтарам на чыгунку, аднак усё болей часу праводзіў сярод прысыпаных зямлёй камянёў. І неўзабаве сваю канторку пакінуў. Галоўнай справай яго жыцця стаў Херсанес. Фінансіст ператварыўся ў археолага. Ён заснаваў гурток аматараў гісторыі і старажытнасцяў Крыма з музеем і бібліятэкай. За гэта імператарская археалагічная камісія прызначыла яго кіраўніком навуковых пошукаў на тэрыторыі гарадзішча. Праўда, не адразу. Сумненні ў членаў камісіі былі. Усё ж такі чыгуначны бухгалтар — гэта не гісторык. Нават спецыяльны экзамен зладзілі. Карл Казіміравіч здаў яго бліскуча. Касцюшка-Валюжыніч кіраваў раскопкамі 2 дзесяцігоддзі. Старанна шукаў, а потым рабіў усё, каб захаваць знойдзеныя скарбы. Нават яго жонка сварылася, колькі можна цягаць у дом усялякае ламачча і друз. Тады ён збудаваў у Херсанесе такі амбарчык з назвай «Склад мясцовых старажытнасцей». Першы пакуль неафіцыйны музей. І сам пасяліўся побач, каб ахоўваць багацці. Як архонт мёртвага гораду, я жыву на яго руінах, казаў даследчык. Ён змагаўся з чыноўнікамі, марадзёрамі, нават вайскоўцамі. Яны збіраліся заняць тэрыторыю Херсанеса для сваіх патрэб, якія лічылі куды важнейшымі за навуку. Спрачаўся з членамі імператарскай археалагічнай камісіі, сваімі працадаўцамі. Яны імкнуліся забраць самыя каштоўныя знаходкі ў Пецярбург і Маскву, пакінуўшы Херсанес ні з чым. З кожным годам яго стараннямі музей разрастаўся. Урэшце цікавасць да яго праявіў сам Мікалай II і завітаў з сям'ёй на экскурсію. Паказаць высокаму госцю было што. Ураджэнец Беларусі знайшоў унікальныя скарбы. Срэбраны каўчэг з мошчамі, крыжападобны храм, некалькі капліц, базілікі, будынкі гараджан. Але манарху асабліва спадабалася стэла з тэкстам «Прысяга грамадзян Херсанеса». Мікалай II тут жа заявіў: «Такім каштоўным знаходкам не месца ў амбары. Трэба пабудаваць музей. Прасторны, шыкоўны». Але ён так і не з'явіўся. У імператара хапала іншых клопатаў – войны, рэвалюцыі. У кожным разе царскі ўнёсак у стварэнне цяперашняга запаведніка Херсанес меншы за ўклад нашага земляка. Нездарма ў даведніку па Крыме пра Касцюшку-Валюжыніча сказана «сапраўдны апостол Херсанеса нашых дзён». Там яго і пахавалі 14 снежня 1907 года. На магіле абломак мармуровай калоны. А жыхары старадаўняй Друі, пэўна, шкадуюць, што такі імпэтны археолог акапаўся ўдалечыні ад родных мясцінаў.
Інакш бы ён і тут знайшоў мноства скарбаў, у дадатак да ўжо відавочных, чаго вартыя хаця б абрысы касцёла, дзе хрысцілі маленькага Карла.